Я б хацела сказаць ці, скажем, подвесці вас да высновы, што карані всего этого вот паўстання 20-х гадоў самых, яны у падзеях Першай сусветнай вайны. Першая сусветная вайна праходзіла пад лозунгам свабоды і суверэнітэта малых народаў. І, канешне, беларусы, якія, скажем, шырока змагались на фронтах Першай сусветнай вайны, асабліва, скажем так, былі суполкі і цэлыя, скажем, военные отделы на румынскім фронте, яны вот якраз і падхапілі этой лозунг. І, што называется, дурнямі не былі. І калі быў парад суверэнітету 1918 года, яны таксама аб'явілі о сваёй дзяржаўнасці. 25 сакавіка 1918 года абвешчана Беларуская Народная Рэспубліка. І вось гэты рух, пра які мы сёння з вами размаўляем, это якраз рух в абарону ідзей Беларускай Народнай Рэспублікі. На сцягах, скажем, ва ўсіх прапагандысцкіх, там, агітацыйных матэрыялах праходзіла гэтая думка. На старонках газет, ва ўлётках, агітацыйных плакатах праходзіла вось гэтая думка, што беларусы варты самастойнага дзяржаўнага жыцця, здольныя арганізаваць сваё гаспадарства і быць гаспадарамі ў сваёй краіне. Трэба сказаць, што асноўныя лідары паўстанства і партызанкі, яны ў асноўным мелі гэты вайсковы досвед. Яны вярнуліся на радзіму, ў вёскі, родныя вёскі, ну, уже афіцэрамі, скажем, для многіх. Першая сусветная вайна была такім сацыяльным ліфтам, разумееце, вясковы, там, сын вясковы, селяніна. І тут ён вяртаецца уже з афіцэрскімі пагонамі. Нават, скажем так, некаторыя даслужылись да штабс-капітана, да падпалкоўніка. Карацей кажучы, вот было такое мілітарнае баявое ядро, якое было ў стане узначаліць все эти паўстанцкія баявыя акцыі і стаць тое, што сёння называецца палявымі камандзірамі ці атаманамі, як у тыя часы гаварылі. Что еще про крыницы хочу сказать? Там існуе такая вот асіметрія, яна, ну, вот, что называется, лезе ў вочы. Мы даведваемся пра падзеі, пра герояў тых падзей выключна з дакументаў карніцкіх органаў. Это ЧК, это суды, реввоентрибуналы, гэта турэмныя справы, гэта інфармацыйныя даведкі, выведкі чырвоны і гэтак далей. І вельмі мала гучаць галасы саміх паўстанцаў, разумееце? Яны толькі, як, скажем, прабіваюцца праз літаратурныя творы, літаратурныя тэксты, вершы, тэксты маршаў баявых, некіх, скажем так, у драматургічных творах. Сітуацыя была такая: каб набыць вядомасць атаману, кіраўніку, там, палявому камандзіру, трэба было не кантактаваць, камунікаваць з насельніцтвам. Яны звычайна звярталіся да насельніцтва ў сваіх вершах, як гэты атаман Бірон на Віцебшчыне. Ці як атаман Егор Моніч, ён хадзіў па вяселлях, чытаў агітацыйныя свае матэрыялы, выступаў, як пісала газета, супраць улады пастухоў. Атаман Дзергач, які ўзначаліў «Зялёны дуб», гэтую мілітарную арганізацыю, якая прэтэндавала ў тыя часы на ролю каардынатара партызанскага руху ў Беларусі. Ён пісаў творы. Ён выступаў у тэатры як акцёр, сам пісаў сцэнары драм і трагедій. Дарэчы, колькі не шукала, я іх так і не знайшла. Былі толькі аб'явы, што там Мінск, 19 год, там запрашае на пастаноўку па п'есе Вячаслава Адамовіча, это его сапраўднае імя, і там назвы ідуць. Ён актыўна вельмі друкаваўся ў беларускіх выданнях: «Беларусь», «Звон» і іншых. Я ў свой час ламала галаву, калі ж это, гэта арганізацыі ўзніклы. І толькі калі знайшла газеты з яго нарысамі, яны назывались «Дневники армии Зялёнага дуба», я зразумела, што ў 1919 годзе гэта армія уже дзейнічала. Але партызанка як бы у нас другое пытанне, таму вярнуся да паўстання. На самой справе вот слуцкае паўстанне, яно як бы выдзяляецца чым? Выразным палітычным сэнсам, арганізацыяй. Яно як бы такое з'ява, якая вот як бы вот для даследчыка, для аўтара, для пісьменніка, агітатара, яно такое добра, такое шыкоўна упакаванае, разумееце? Яно сведчыць пра волю народа. Яно арганізавана дэмакратычна. Вот якраз это тыповае паўстанне. Чаму? Таму што рашэнне аб узброеным выступе прымала большасць насельніцтва самым дэмакратычным метадам, спосабам. Глядзіце. Рашэнне аб выступе прымаў з'езд Случчыны, які адбыўся 14 15 лістапада 1920 года. Да гэтага партыя сацыялістаў-рэвалюцыянераў, а на Случчыне была магутная суполка эсэраў, найбольш, скажем так, уплывовая сярод правінцыйных суполак, яны правялі вялікую працу. Па вёсках там раз'ехаліся агітатары, інструктары, якія збіралі сходы насельніцтва, тлумачылі людзям пра сітуацыю, пра перамовы ў Рызе, пра вот тое акно магчымасці, што можна выступіць са зброяй і не пусціць Чырвоную армію ў павет, потому что польская армія якраз адыходзіла, пакідала Случчыну. Хлопцы так, скажем, жвава агітавалі, і на з'езд з'ехалось 107 прадстаўнікоў грамадства Случчыны. А Случчына, уявіце сабе, это не сённяшні там раён маленькі. Это і Капыльшчына, это і Клеччына, это частка Бабруйскага павету, Баранавіцкага не ведаю. Вось. І таму, конечно, это была тэрыторыя, якую з'езд аб'явіў тэрыторыяй Беларускай Народнай Рэспублікі, прыняў звароты да міжнароднай супольнасці, да Лігі нацый, з тым, каб прызналі слуцкую тэрыторыю тэрыторыю БНР, якая мае права на дзяржаўнае існаванне. Мэта паўстанцаў была не дапусціць чырвоныя войскі, якія насоўваліся ўжо з усходу, на тэрыторыю павета. Трэба сказаць, што, ну, розныя ёсць думкі наконт таго, форма, ці это было паўстанне, ці ўсё ж такі это была больш форма такой партызанскай барацьбы. Але з самага пачатку быў вызначаны фронт, Слуцкі фронт барацьбы. Гэтым і адрозніваецца, вот, скажем так, ад класічнай партызанкі. Паколькі насоўвались чырвоныя часткі, то паўстанцы пакінулі Слуцк і рушылі на Семіжава. В Семіжава адбыўся парад паўстанцаў. Хто былі гэтыя людзі? У асноўным моладзь, нават былі падлеткі. Случакі былі з навакольных вёсак, з камерцыйнай вучэльні горада. Семінарысты былі мінскія, іх было больш за 30 чалавек з Мінскай духоўнай семінарыі. Карацей кажучы, спектр быў в асноўным, скажем так, абсалютна маладым. Нават, скажем так, узростам 18-20 там, ну, такіх гадоў. Калі здымалі фільм, называется он «40 дней крестьянской республики». Русский такі варыянт майстэрні Владимира Бокуна. Ездзілі ў той час, это было колькі год таму, ну, ўжо, скажем, уже шосты ці сёмы год. Ездзілі па Случчыне і знайшлі, ну, сведку, типа сведку. Таму што ён быў сынам. Бацькі яго былі дзецьмі удзельніка паўстання Новіка. І вось яны як бы перадавалі адзін ад другого, як это все выглядала. Конечно, абмундзіравання не было. Войска было, як это казаў нам сведка, это ў лапцях выключна. Ось, але ж тым не менш дух быў баявы. З Варшавы прыехаў прадстаўнік Найвышэйшай рады Случчына, адзін з урадаў беларускіх на той момант, з тым, каб прыняць гэты парад. Як пішуць сведкі, ён так расчуліўся, што плакаў, ён просто от праслязіўся. Як ішла з шыхты, ішлі моладзі. Да таго момента, як гэты парад быў прыняты, была арганізавана збольшага першая бригада стральцоў БНР. Яна в складзе яе былі два палкі: Слуцкі полк і, скажем, Грозаўскі полк. Грозаўскі полк быў не до конца арганізаваны. Ён еще толькі-толькі фарміраваўся у гэты час. На той момант вот, да параду было уже прызначаны камандзіры. Слуцкая бригада мела 50 офіцераў. Яшчэ Беларуская вайсковая камісія абяцала прыслаць афіцэраў для падтрымкі. Колькасць бригады складала прыкладна 4000 чалавек. Ёсць розныя лічбы, але я думаю, што 4000, до 4000 якраз. Хаця насельніцтва самого Слуцка ў гэты час увесь час прыбывала. Чаму? Таму што ішлі з усходу ўцекачы, бежанцы. Беглі ад Чырвонай арміі, ад бальшавікоў, ад савецкай улады. Яны такім натоўпам рухались праз горад і ішлі далей на захад. Некаторыя з іх заставаліся ў войску. Вот мне в свой час цікавіла, я такая недаверлівая была, чисто совковый такі даследчык, да? Дзе ж хавалась матывацыя тых маладых людзей? У чым там справа? Чаму взяліся за зброю, пайшлі ў войска, ў сваё беларускае і так далее. Адзін з момантаў — это прымусовая мабілізацыя ў Чырвоную армію. В свой час мы прыехалі з даследчыкамі і моладзю ў вёску Варкавіча, адкуль быў родам адзін з арганізатараў Слуцкага збройнага чына Георгій Іванович Лістапад. І мы там яшчэ засталі ў жывых жанчыну, ёй на той момант было 97 гадоў, яна якраз равесніца была стагоддзя. Яна нарадзілась 1900 год. І нам было цікава паслухаць, вот, розум был яшчэ вельмі ясны. Яна, скажем, могла тут не ведаць, а пра маладосць рассказывала з задавальненнем, і як вот яна памятала тыя часы. Яна сказала, што быў вялікі страх у насельніцтва перад Чырвонай арміяй, перад прымусовай мабілізацыяй. У іх вёсцы, як яна распавядала, прыходзілі гэтыя чырвоныя за рэкрутамі, і кажу, а хлопцы хаваліся, калі не паспявалі схавацца ў лесе, то гэты камандзір накідваў петлю на шею маладзёна і цягнуў ужо з хаты. І у іх быў выпадак такі, што пакуль працягнулі праз парог, праз ганак, то хлопец уже і памёр. Ён просто задыхнуўся. Тым больш такія загады пагрозлівыя, агрэсіўныя, яны былі развешаны по ўсяму Слуцку, Семіжу і гэтак далей. Это была армія сапраўды акупантаў ішла. Это была беда, якая ішла. Я ўж не кажу ж пра такі бок, што ўсе прадстаўнікі савецкай улады, яны рабавалі. Адны прыходзілі, другія сыходзілі, але не было ніякіх, скажем так, абмежавальных там ніякіх абмежаванняў не было, і таму выгрыбалі з сялянскіх садзібаў ўсё да апошняга зерня. Ну і, конечно, такія, скажем так, праявы этой новай улады, як нацыянальны нігілізм, як эканамічны авантурызм. Шла і в гэты час, вот, калі, скажем, была спроба саветызаваць гэтыя тэрыторыі пасля адыходу польскага войска, то маёнткі гаспадароў, напрыклад, на Міншчыне 46 маёнткаў было канфіскавана, нацыяналізавана. І там Ужо будавалі першыя саўгасы і калгасы. І, канешне, яны, скажем так, ну, что называется, уяўлялі сабой вельмі, скажем, сумную карціну. Па-першае, эти новыя камунары, яны разрабавалі маёнтак, з'елі ўсё тое, што там было, распрадалі жывёлу і потым уцякалі адтуль. І, конечно, все эти, скажем так, эксперыменты былі на вачах сялян, якія там, безумоўна, успрымалі гэта ўсё з вялікай незадаволенасцю і нават ненавісцю. Все інфармацыйныя прапагандысцкія дакументы сведчаць пра вялікую, глыбокую ненавісць да савецкай улады тагачаснага насельніцтва. А фронт, які расцягнуўся там, па розных звестках 20 кіламетраў, некаторыя звесткі даюць больш за ўсё. Самыя такія сутычкі былі баявыя — это за Семіжава і Вызну. Вызна пераходзіла з рук у рукі, як і Семіжава, на працягу лістапада і снежня некалькі разоў. Дарэчы, уже можна больш-менш, скажем так, расказаць нават біяграфіі тых, хто ўдзельнічаў у штурме Вызны ці Семіжава. Таму што вот гэтыя, скажем так, факты біяграфічныя, яны неяк вылазяць, паціху прарастаюць з гэтых архіўных крыніц, якія яшчэ не закрылі і, спадзяюся, што яшчэ пакуль што не закрыюць. Ну, вядомы факт, што супраціў працягваўся да пачатку новага 1921 года, а потым бригада была інтэрнавана ўжо, скажем, на этой новай польскай тэрыторыі, якая ўзнікла пасля падзелу Беларусі на две часткі. Такім чынам, аддзелы перайшлі на польскі бок, былі інтэрнаваны у адмысловыя лагеры. І такім чынам мы як бы такі вот завершаем это на такой ноце, даволі сумнай, гэтую гісторыю. Чаму ж все ж таки вот яна з цягам часу не выглядае такой паразай? Потому что это была падзея на шляху Беларусі, вот такім паступовым шляху Беларусі да незалежнасці. Это той кавалак баявой гісторыі, калі са зброяй в руках моладзь абараняла саму ідэю і саму, скажем так, эту народжаную Беларускую Народную Рэспубліку. Толькі-толькі, скажем так, пракламаваную і народжаную. Трэба сказаць, што на гэтым гісторыя не скончылась. Бригада, яна, скажем, запачаткавала новыя партызанскія аддзелы. Гэта і Семіжаўскі полк, гісторыі, ну, на жаль, дакладна не ведаю. Гэта баявыя аддзелы афіцэраў Слуцкай бригады. Партызанскія аддзелы ўзначалілі кіраўнікі былых падраздзяленняў Слуцкай бригады, як Ян Мацылі, як браты Бранавіцкія, Павел і Андрей, хлопцы са Старобіншчыны. З гэтых слуцкіх былых, скажем так, ваяроў выйшлі таксама і атаман Сяргач, які падтрымліваў эту акцыю актыўна. Начальнік штаба Зялёнага Дуба атаман Грач, ён же, сапраўдна яго Владимир Ксеневич, і цэлы шэраг іншых камандзіраў. Карацей кажучы, вот тая партызанка, якая уже, скажем так, выбухнула ў 1921 годзе, яна мела вот за спиной вот этот вот досвед, практику удзелу ў паўстанні, кіравання баявымі аддзеламі. Так что вот слуцкая гісторыя, яна як бы і не скончылася. Яна мела свой працяг і баявы, а потым, скажем так, культурніцкі ўплыў, інфармацыйны ўплыў. Яна як бы засталася у традыцыях святкавання Дня Героя 27 лістапада, які адзначаецца штогод і ў Беларусі, і за межамі Беларусі. Такім чынам, это вот тая падзея, якая, я лічу, вельмі натхняе і сённяшнюю моладзь і як бы з'яўляецца ўзорам для сучаснай моладзі. Але і гісторыя, яна, ну, я так караценька, конечно, вам, але на самой справе яна такая розная, разгалінаваная. Яна адлюстравалася ў біяграфіі асобных людзей. А гэтыя біяграфіі вельмі складаныя. Яна адлюстравалася ў творах. Дарэчы, інтэрнаваныя, калі знаходзіліся ў лагерах, от тут ацэніце беларускі дух. Нягледзячы на самыя дрэнныя ўмовы, а іх размяшчалі ў такіх вот землянках, урытых там в землю, яны знаходзіліся за калючым дротам, тым не менш, яны падтрымлівалі гэтую, скажем так, баявую дысцыпліну. Яны кожны дзень літаральна былі, скажем, это, как называется это военные? Карацей кажучы, яны кожны дзень праходзілі вучэнні. Вёўся дзённік гэтага лагеру, дзе адзначалася ўсё, што калі ўсталі, хто з'ехаў там, хто хворы, хто атрымаў якое заданне і так далей. Нават былі такія завагі: той, і той, і той размаўляюць па-расійску. Это было заганай з пункту гледжання саміх паўстанцаў. Это была, як бы, ведаеце, тэрыторыя, моўная тэрыторыя, там было іх заваяванне таксама. Может, яны адзначалі беларускія святы. Існаваў хор інтэрнаваных. На свае святы запрашалі кіраўніцтва афіцэрскае, польскіх афіцэраў з жонкамі, ставілі спектаклі, спявалі песні, вершы і гэтак далей. Але трэба сказаць, што ў гэтых вершах гучыць таксама вот пэўнае расчараванне. Разумееце? Узнік недавер да палітычных кіраўнікоў, якія, на думку простых ваяроў, не зрабілі нічога для таго, каб палепшыць іх лёс. Каб, ну, вы самі можете праводзіць нейкія аналогіі. Вось. Правялі. Ну, да. Уже провели, так? І вось, скажем, у творчасці, я еще не дошла до этого параграфа, але у творчасці явно гучаць, скажем, наступствы вялікай траўмы, палітычнай траўмы. І трэба таксама аналізаваць і, скажем, разглядаць, уже колькі гадоў прайшло, і можна думаць, што яна ўжо з'яўляецца, хутчэй за ўсё, прадметам аналізу, а не, скажем, расчараваннем нацыянальнага фармату. Я таксама звярнула ўвагу на тое, што падзеі 2020 былі якраз праз 100 год. Ведаеце, я яшчэ магу, скажем, параўнаць, у якім сэнсе. І там настроі моладзі, разумееце, вера моладзі в тое, што так будзе дзяржава Беларускай Народнай Рэспублікі. Частка моладзі пайшла ваяваць, частка паехала в вайсковыя школы, якія адкрыліся ў Варшаве і Лодзі і дзе рыхтавалі беларускія звязы. Моладзь была на такім эмацыйным, разумееце, пад'ёме. Вось. І потым, скажем, такая, ну, параза, расчараванне, вот эта травма, это, скажем так, настроі негатыўныя і гэтак далей. Все это, ну, скажем, вельмі нагадвае. Але ж вот скажите, 100 год, да, і так, і зноў такі мы на гэтае самае, на гэтае кола трапілі, что называется, гісторыя. Я могу сказать, что Слуцкае паўстанне было просто больш вядомае, да, больш арганізаванае, з разнымі палітычнымі лозунгамі, з наяўнасцю палітычных лідараў. Тым больш, што не толькі, скажем, гэта гісторыя, яна вядома як толькі баявая. Не. Рада Случчыны, якая была абрана на Случчыне, яна прымала эканамічныя захады. Былі загады, каб уратаваць лес беларускі ад рабаўніцтва польскімі чырвонымі войскамі. Былі даны загады аб арганізацыі кааператыва, дапамогі уцекачам, інвалідам вайны, адкрыць беларускія школкі і гэтак далей. І вот за гэтыя 2 тыдні, што Рада Случчыны працавала яшчэ да пачатку баявых падзей, яны паспелі много, скажем так, запачаткаваць такіх сацыяльных мерапрыемствам. Пра кіраўнікоў. Свой час прапаганда крычала, што это, ну, крымінал, там, бандыты і гэтак далей. Кіраўнікамі паўстання лічыцца, што ну, я скажу так, роля арганізацыйная сацыяліста-рэвалюцыянера відавочная. Падчас еще до пачатку паўстання был арганізованы нацыянальны камітэт. Вот вас прыклад самаарганізацыі народа ў такія вот цяжкія часы. Нацыянальны камітэт займаўся ўсімі, скажем так, бакамі жыцця. Ім кіравалі это Павел Жаўрык, адзін з кіраўнікоў, мы лічым, паўстання, і другі яго сябра, і нават сваяк, по-моему, і жонкі там былі сёстрамі. Уладзімір Пракулевіч, суддзя з Вызны. Людзі адукаваныя. Жаўрыт вучыўся ў Варшаўскім універсітэце, дарэчы. Вось, а Пракулевіч Уладзімір, сам які паходзіў з Барысаўшчыны, ён скончыў Маскоўскі універсітэт, юрыст. Карацей кажучы, на чале былі людзі даволі адукаваныя, таксама маладыя. Але ў параўнанні з ваярамі это ўжо былі сталыя людзі на той момант. Ім было крыху за 30. Вось. І, конечно, там лёс склаўся іх трагічна. Апроч Пракулевіча і Жаўрыда, вядомая такая фігура, это ради якога мы паехалі ў свой час 97 годзе на вёску Варкавічы пад Слуцкам, на яго радзіму. Это Георгій Іванавіч Лістапад. Я глядзела тры крымінальныя справы да яго, але памятаю, спыталась тады у нашай сведкі, у бабці Аўгіні. Кажу: «Бабця, а чаму вот дзе жылі Лістапады, раскажы». Яна так: «О, праз вакно, тут іх была хата, але ў вайну згарела». Я кажу: «А што?» «Ой, ну ён быў малады, прыгожы, вучыцель, не казалі тады настаўнік, вучыцель, быў такі паважаны чалавек». Это, ведаеце, это нават адказ на маё пытанне, чаму ж яго арыштавалі адным з першых. І вось яна сказала, таму што ён быў адукаваны, заўважны чалавек, аўтарытэтны ў мясцовай грамадзе, які запачаткаваў там школу і гэтак далей, што яго любілі дзяўчаты мясцовыя. Ну, тут уже панеслась, на кім жаніўся, наколькі на яго старэйшы, адкуль яна і гэтак далей. Вось. Ён быў адным з арганізатараў і з тых, хто забяспечваў гэтую брыгаду харчамі. Першая спроба з'явілася, як толькі ён перайшоў мяжу. Ведаеце, іх эміграцыя была таксама вельмі сумнай. Яны не знаходзілі, беспрацоўе. Гэтыя расколы ўвесь час у палітычных асяродках беларускіх, я маю на ўвазе ты пачатак 20-х гадоў. Вось. І, канешне, яны паціху вярталіся на радзіму. Тым больш, што Беларусь аб'явіла пра беларусізацыю. Это была такая, ведаеце, замануха, ловушка для ўсіх беларускіх гэтых нацыянальных кадраў, якім нікуды было дзецца. І яны паверылі ў тое, што так, на Беларусі адраджаецца беларушчына. І яны вярталіся. І першыя годы нават працавалі. Першы арышт — это толькі штраф. Даволі вялікі, але ж тым не менш. Другая уже, другі арышт — это падчас так званай лістападаўскай справы. Вот, моладзь як бы не склала зброю. Тым маладым людзям, якім было, ну, скажем, 1920 годзе недзе 14, там, так вот, 12 гадоў, яны до 26 -го года ўжо падраслі, яны ўжо вучыліся ў беларускай школцы. Яны таксама арганізоўвалі гурткі беларусазнаўства і вельмі крытычна ставіліся да савецкай улады. Вельмі крытычна. Гэтая група маладзёнаў гуртка выдала такі часопіс, у якім, скажем, сабрала аналітычныя артыкулы і вершы свае змясціла. Я свой час в архіве камітэта дзяржбяспекі вось брала гэты часопіс, чытала яго. Ведаеце, чаму здзіўлялася? Інтэлектуальнаму ўзроўню моладзі. Як яны аналізавалі гэтую рэчаіснасць, вельмі крытычна. Як ён Які, называўся? а, ой, прабач, я зараз не это самае. Не вспомню. Не вспомню. Гэты часопіс рукапісны, ён па сутнасці в адным экземпляры існаваў. І в 1926 годзе, паколькі часопіс, а яшчэ з'явіліся улёткі на слупах на Случчыне, у вёсках, то, канешне, органы звярнулі, ГПУшнікі звярнулі на это увагу, і вельмі хутка прайшлі арышты. І, як, скажем, ідзейнага натхняльніка арыштавалі і Георгія Івановича Лістапада. В свой час, еще в 90-е годы, мне пашчасціла пазнаёміцца з яго дачкой Нінай Георгіеўнай Лістапад. Яна жыла каля, это самое, кінотэатра, як там называўся. Короче, кажучы, вуліца Кнорына, хто ведае ў Мінску. Там, там. Аврора. А? Аврора. Да не, там не Аврора, там Вільнюс? інша. Ну, хай з ім, сто разоў памылілася. І вось яна распавядала пра гэты працэс, яна яго добра памятала. Вот як ён праходзіў вельмі гучна, паўсюдна патрабавалі ад інтэлігенцыі водгукаў негатыўных там, осуждаем, там, т.д. т.д. Вось, і, канешне, але 1927 год, дзесяцігоддзе Кастрычніцкай рэвалюцыі, і тут такі жест, іх, ім там 2 гады, хто сядзеў там, хто, это хто колькі, і іх, яны попали пад амністію. Але, што называецца, да часу. Падчас Другой сусветнай вайны у гэтых жа мясцінах, ну, тады выдавалася нямецкая газета, яна называлася, як яна называлася, «Беларуская газета» яна Беларуская. называлася. Менская, а потым беларуская. А потым беларуская. Так вот, в беларускай газеце з'явіўся нарыс пра вот эти вот лістападаўскія падзеі, пра гэты гурток моладзі, пра іх адозвы супраць улады. І аўтарам быў адзін з самых маладых, это Язеп Казак. Падчас працэсу яму было толькі 17 гадоў. А пад час акупацыі ён супрацоўнічаў з этой вот газетай. І што вы думаеце, з Масквы прыйшоў загад знайсці гэтых лістападаўцаў і знішчыць. Так яно і было. Як мне рассказывала, што адбылося з самым, скажем так, ідзейным натхніцелем і такім хлопцам самым разумным настаўнікам, это Нечыпарам Міцельскім. Па сутнасці ён быў старэйшым з этой групы і сапраўды быў, скажем так, кіраўніком, лідарам этой групы. Яго знайшлі ў рудзенскіх лесах, там стаяла брыгада это Іванова. І за 3 дні прывезлі яго ў лагер, і на трэці дзень ён быў расстраляны. Сямейная версія гэтай гісторыі. Паслухайце, як толькі з'явілись першыя публікацыі, да нас в інстытут прыйшла дачка гэтага Нечыпара Міцельскага, Алена Нечыпараўна. І з парога закрычала там: «Что вы пишете? Мой бацька быў сапраўдным камуністам. А вы там что-то написали, что он в 20-е годы то и тое, то и тое», карацей кажучы. Мы доўга з ёй так, як шафет, я ж не ведала, я ж з Казахстана, што бачу, то і пішу. Я кажу, я бачыла яго дзённік в перакладзе на расійскую мову ў камітэце дзяржбяспекі. Я там бачыла іх улёткі, бачыла гэты часопіс іх і гэтак далее. Я написала абсалютную праўду. А тут еще з'явіўся артыкул пра яго расстрел у брыгадзе Іванова, рудзенскай брыгадзе Іванова. Ну, тут уже ўвогуле завярцелася гэта гісторыя. Але ведаеце што? Не памятаю, калі ў нас адбыўся гэты рэферэндум, што прызнаў двухмове, беларускую і, скажем, на адным узроўні з расійскай. 95. 90 Травень. Не-не-не. Не, шестой. Шосты год. Шосты. 96-й год. Поменяли Я село. думаю, што пазней. 96-м. 96-й однозначно. Слухайце, Але тэлефаную, 95-й. тэлефануе мне Алена Нечыпараўна і гаворыць: «Ну і дарма мой бацька аддаў жыццё за гэтых беларусаў». Вось і ўсё. Ну што тут? Больш мы з ёй не кантактавалі, але яна просто прасіла, каб напісалі гэтую гісторыю, каб яна і, скажем, гэты сюжэт знайшоў у месца ў маёй кніжцы «Беларусь міцежная», апошнім выданні. Вось, так што я просто да таго звяртаюся, што Падзея Слуцкая, яна як бы цягнецца ў часе. Яна мела свае наступствы, і кароткатэрміновыя, і доўгатэрміновыя. І нават сёння мы звяртаемся да этой гісторыі, шукаем там натхнення, сэнс, новы гэты беларускі сэнс і гэтак далей. Да самой справы, я яшчэ раскажу пра паралелі. Мы толькі думалі, што слуцкая падзея неяк бы выпіркивала з этого агульнага фону. На самой справе не распрацаваны крыніцы, ці іх яны знішчаны, ці. Так, згадкі, што ў кастрычніку 1920 года, за некалькі дзён да таго, як всё это заварушылася на Случчыне, пад сцягамі бел-чырвона-белымі выйшлі ў трох валасцях Ігуменскага павета. Это Якшыцкая, Пагодская і Пагарельская. Удзельнікаў было больш за 1000, нават больш. Я просто лічу по таму, колькі было арыштавана. 562 чалавекі пасля гэтых акцый было арыштавана. 50 расстралялі адразу. Хто лічыўся кіраўніком? Ну, так, таксама цьмяна абсалютна. Ці то это ксёндз Варанович мясцовы, ці то паручык па мянушцы Антосік, які прыйшоў з польскага боку, дакладна і невядома. Але тое, што там існавала пэўная арганізацыя, то гэта праўда. Штаб існаваў у тым самым Пагарельскай воласці і малыя штабы па астатніх валасцях гэтай мяцежнай Ігуменшчыны. І трэба было паклікаць самого што ні на ёсць карніка на той момант Якова Кутафіна, некалі адкуль-то он з расійскіх губерній прыбыў, як правіла. І ён не цырымоніўся, адразу пачаў з расстрэлаў. Толькі некалькі сот жывёлы, вясковай жывёлы, сялянскай жывёлы было канфіскавана. 50 расстраляна адразу людзей, а усіх затрыманых больш за 500. І ўсе гэтыя працэсы, яны ішлі яшчэ доўга, яшчэ на працягу 21 года. В Ігумені ж таксама была турма. Вось, другая паралель яшчэ, падзея на Барысаўшчыне. Ну, таксама факты малавядомыя. Але на стол Алесю Чарвякову, кіраўніку, скажем, Рэўкома Беларусі, самому, скажем так, начальніку Беларусі, савецкай Беларусі ў той час, уже клаліся такія рэпоты, рапорты пра тое, што Барысаўшчына не хоча ўспрымаць савецкай улады, што савецкія чыноўнікі не могуць нават сунуцца ў вёскі, таму што насельніцтва прызнае толькі ўладу, заўважце, камісар напісаў, неіснуючай Беларускай Народнай Рэспублікі, што паўсюдна праходзяць мітынгі, насельніцтва патрабуе адводу польскіх войскаў за Буг, чырвоных за Днепр, арганізацыі сваёй уласнай арміі і свайго ўраду. Як піша тады гэты інфарматар, інструктар Чарвякова, які дакладаў, напісаў, што кішмя кішаць бандыты, нельга сунуцца нават у павет. Яшчэ одна паралель, гэта вот блізкія мясціны, дзе я жыву, это Заслаўе, это, скажем, Койдана, знакамітая Койданаўская рэспубліка. Раней, калі мяне пыталі, я нідзе не сустракала ў дакументах і нават следу яе. Оказывается, потым у тых тюремных там справах, там тых судебных пастановах якраз і знайшліся цэлыя спісы людзей, якія ўдзельнічалі, хто кіраваў гэтай Койданаўскай рэспублікай і колькі яна існавала. Так вось, гэты міф пра тое, што Койданаўская рэспубліка існавала только 3 дні, это неправда. Падзеі разгортвались так само, як і на Случчыне. Параўноўваеце даты. Калі працаваў з'езд Случчыны 14, там, 15 кастрычніка, у гэты час Койдана уже паўстала. Паўстала, зазванілі колокол храмаў і, скажем, сцягнуліся з усіх бакоў з лесу, зноў такі з лесу партызаны, якія захапілі ўладу ў горадзе. У той час, это у той недобры час, там быў прадстаўнік рэўкома, некі Казімір Ульдукіс, Сапраўднае беларускае прозвішча, як бачыце. Его прыхапілі, ён быў пабіты, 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 як напісана ў дакументах, пазітыўна пабіты. Што это азначала, я так і не зразумела. А выхавалі. Выхавалі, это правда. Самае цікавае, што это Ульдукіса як прыхапілі. Ён ішоў з плену, з захаду. Але пры ім быў залаты гадзіннік, грошы, някепская вопратка. Яго этой малыя партызаны з вёскі Мелкавічы прыхапілі. Ну, это Койданаўская воласць. Адабралі ўсё это, пабілі і даставілі уже этого небараку у Койданава. А затым ён быў перададзены на польскі бок, а палякі яго ўжо абмянялі на некага, скажем так, свайго чалавека. Вось такая гісторыя. Але ж праз год гэтаму самаму Ульдукісу сталі прад'яўляць всех гэтых паўстанцаў на апазнанне. І што не чалавек, то як удзельнічаў у збіцці гэтага. Такім чынам, увесь час, скажем, спіс тых койданаўскіх рэспубліканцаў ён памнажаўся і памнажаўся. А ўлада савецкая так і не затрымалася ў Койданаве, нягледзячы на тое, што быццам баявыя дзеянні там спыніліся. Да сама справа это была самаарганізацыя ўлады, як і на том ж самым Заславе, Радашковічах, на Случчыне і гэтак далей. Людзі ўпраўляліся самі ў гэты час. А калі прыйшоў аддзел, карніцкі аддзел, то людзі просто разбегліся па лесах. Яны нікуды не зніклі. Яны, скажем так, занялі пазіцыю у наваколлі. Кіраўніком паўстанцкай этой акцыі был Павел Калечыц. Таксама уже фігура такая знакамітая. Больш таго, скажем так, родзічы там сямейныя займаюцца яго біяграфіяй. Адразу скажу, тое, што ёсць в Вікіпедіі пра дату яго смерці, это памылкова. На самой справе ён быў арыштаваны, ён загінуў не ў 22, не ў 21 годзе, а ў 1923. Чаму я так лічу? Таму што яго імя я знайшла ў турэмных спісах. Якраз напярэдадні расстрэлу. У яго было 6 артыкулаў, сярод іх 4 былі расстрэльныя. Так што я думаю, што ён не выйшаў з падвалу ГПУ, беларускага этого ГПУ, і там ён загінуў. Апошнія звесткі былі пра тое, што яго затрымалі, калі ён ішоў за шпіёнскім заданнем на беларускую тэрыторыю. І яшчэ два чалавека з ім. Але цікавы дакумент, там апісваецца яго выгляд, што ён быў бландзін, скажем, крупны такі хлопец, поўны. Вось, і выгляду такога аўтарытэтнага, як там напісана ў тых сводках. Павел Калечыц, ён сам паходзіў з Койданава, па адных звестках са шляхецкай сям'і, з другіх звестках, па другіх, што з мешчан Койданава. Тым не менш, скажем, зараз, калі лічыць па тых людзях, якія да мяне звяртаюцца за біяграфічнай даведкай, то яго, скажем, гэтых самых нашчадкаў даволі шмат, якія цікавяцца гэтай гісторыяй. Толькі ў студзені прыйшоў аддзел пад кіраўніцтвам некага Мікалая Гаренка в суправаджэнні 60 міліцыянераў. Лічыце, што без збройнай сілы сунуцца ў Койданава гэты новы, скажем, рэўкомавец не мог. Ну, Койданаўская рэспубліка вось таксама мае такі славуты след, таксама такі натхняльны, скажем так, прыклад з этой гісторыі змагання. І безумоўна, скажем, яна поўная біяграфій, поўная імёнаў. І, канешне, вот я зараз цешуся тым, што з'явілись, як я іх называю, генеалагісты, якія гартаюць кніжку, чытаюць артыкулы, потым пішуць так і так, што вось вы там пісалі пра такога Шорт-Ксаверія, а это мой сваяк. Што вы пра яго можете сказаць? Ці там у спісах слуцкіх паўстанцаў якія ёсць там у кнізе. Вот это мой сваяк. Але ведаеце, я паехаў на радзіму і рассказываю им, это московский студент мне пишет, и рассказываю им, что вот так и так, с нашей вёскі мой сваяк был там в шэраг служб. Яны смеются з мяне. Потому что говорят: «Да нічога не было, ты пра што, хлопец?» Я просто про тое, что вот нават след гэты губляецца, разумееце? Вот ён афіцыйнай, скажем так, ідэалогіі, афіцыйнай гістарыяграфіі сціраецца з народнай памяці. Сапраўды вынік ўжо, скажем, этой шкоднай справы мы маем. Может, я яшчэ крыху пра «Зялёны дуб» раскажу, так? І там вверх вниз. Так, «Зялёны дуб». Эх. Ілюстрацый для этой гісторыі таксама шмат. Это гісторыя, якая таксама прыцягвае ўвагу, шмат тлумачэнняў. Як негатыўных ацэнак шмат, так і пазітыўных. Я лічу, што хлопцы ўнеслі свой уклад у барацьбу за нашу бацькаўшчыну, за яе незалежнасць, суверэнітэт, што яны са зброяй у руках вот, скажем, зрабілі сваю справу. «Зялёны дуб» — назва афіцыйная Беларуская сялянская партыя «Зялёнага дуба». Па сутнасці это палітычна-мілітарная арганізацыя, каардынатар антисавецкага партызанскага руху Беларусі в 1921 годзе. Я вам уже казала, да, калі чытала дзённікі, дневнікі, якія тады пісаліся, атамана Дзергача, то высветліла, што ў 1919 годзе это уже, скажем так, аддзелы «Зялёнага дуба» уже дзейнічалі. Дзергач любіў прыўраць, конечно, схлусіць. Ён, калі пісаў свае тыя інфармацыйныя лісты пра сваю арганізацыю, ён казаў, што ўсё, там арганізацыя запачаткавана недзе на Палесе аж у 1910 годзе і была спачатку, скажем, у фармаце, ну, я сучаснай мовы, так, грамадская арганізацыя. Так ці яно было, ці не, ну, я ў крыніцах не знайшла пацвярджэння гэтаму, але ж тым не менш. Арганізацыя аформілася канчаткова, калі бы быў прыняты статут «Зялёнага дуба». Гэта адбылося 26 лістапада 1920 года. Заўважце дату. Напярэдадні дня героя, як мы сёння адзначаем, так? Дня, калі пачаліся 27 лістапада баі случакоў з аддзеламі Чырвонай арміі. Калі яшчэ да гэтага дадаць, што перад гэтым адбыўся палескі паход генерала Булак-Булаховіча на працягу кастрычніка, лістапада. І часткі генералаў ужо раззбройвалі. Яго бронецягнік стаяў у Лунінцы са зброяй на станцыі горада Лунінца. Яго раззброілі. І зеленадубцы ўжо цягалі зброю, перадавалі случакам у лістападзе. То гэтыя ўсе падзеі вот неяк вот для мяне заўсёды загадка. Ці быў некі цэнтр, які, скажем так, вот, кіраваў гэтымі акцыямі? Чаму яны вот адбыліся адначасова там? Ну, скажем, адбыліся ў часе больш-менш паралельна. Я думаю, што вайскоўцам было ўжо зразумела, што слуцкае паўстанне церпіць паразу і што трэба мяняць фармат супраціву. Таму 26 лістапада быў, скажем так, абвешчана стварэнне этого «Зялёнага дуба», які паспрабаваў каардынаваць эту, скажем, партызанку, прыдаць ёй арганізаваны сэнс, выгляд, форму і, скажем, падпарадкаваць сабе вот, атаманаў, якія не заўсёды хацелі падпарадкоўвацца. Ну, это вот это печатка. Існуе яшчэ одна печатка, яна на дакументах Цімохі Федашчыны. Под тымі дубовымі лісцінкамі череп са скрыжаванымі касцямі. Ну, это як сімвал такой, ведаеце, баявой арганізацыі тогочаснай, для якой, скажем так, сэнс — это барацьба за радзіму, а без радзімы няма жыцця. Голова Адама. Так, все правда. Так. Ну, а вот это вот литерное это самое дело, дело с разной перепиской по белорусской группировке «Зеленый дуб». Яно захоўваецца в архіве Камітэта дзяржбяспекі. Я яе не бачыла, мне не далі. Вось. Бачыла другія дакументы, але ж это самое. Вот 26 лістапада быў прыняты статут. Калі ранее писали, что это некая бандитская организация, что это сбор криминальщиков, без ніякай палітычнай праграмы, платформы там і гэтак далее. Неправда. Адразу быў прыняты статут. Была адразу пракламавана галоўная мэта арганізацыі. Беларуская сялянская партыя «Зялёны дуб» ставіць сваёй галоўнай мэтай вызваленне Беларусі ад маскоўска-бальшавіцкай навалы і адбудаванне свайго незалежнага гаспадарства. Ну і для гэтага это весці непрерывную партызанскую вайну з бальшавікамі, заняўшы более, скажем так, траціны, больш за палову тэрыторыі і гэтак далей. Хаця, кажучы, тут былі ўсе прэтэнзіі на ўладу. Статут мае вялікі памер, там распісана ўсё, і эканамічныя асновы партыі, і, скажем, культурная праграма, і гэтак далей. І нават інструкцыі яшчэ існуюць пабудовы, арганізацыйнай пабудовы партыі пяцёркамі. Ну что такое пяцёркі, это ведаеце, да, што яны толькі, скажем, сувязь паміж кіраўнікамі, калі, скажем так, застаюцца невядомымі шараговыя і гэтак далей. Вот такія адозвы. Я б сказала, што сёння можна ляпіць на некую забор. Пачытайце, вот сэнс, можна падысці потым бліжэй. Звароты да насельніцтва. Хто ўваходзіў у штаб? Ну, на жаль, фотаздымка Атамана Дзергача я не знайшла в беларускіх архівах, хаця яны існуюць. Ёсць спасылкі агентуры з Варшавы, з Вільні, пра тое, і разам з фотаздымкамі і пра старога Адамовіча, і пра маладога Адамовіча Дзергача. І фотаздымкі былі ў справе, куды дзеліся яны. Магчыма, ў Маскве, в ФСБ яны ёсць. Што тычыцца Дзергача, больш-менш распрацавана ўжо яго біяграфія. Уже трэба выправіць памылкі, якія былі ў мяне ў выданні. Мы ўсе лічылі, што ён сын палкоўніка, які служыў на момант расійска-польскай вайны ў Брэсце, некаторы час супрацоўнічаў з чырвоным. Не, а на самой справе Дзергач нарадзіўся ў Коўна. Яго дзед быў святаром, бацька вайскоўцам, але не даслужыўся да высокіх чыноў. Ён страціў здароўе падчас расійска-японскай вайны, і ўжо ў першую сусветную ён служыў 272 дружыне, так званай апалчэнскай дружыне мінскай. Ёсць тут знойдзены ў вайсковым архіве, цэнтральным вайсковым архіве біяграфічная даведка, хто яго мама, хто яго там сёстры, браці. Адзін з братоў, ён, на яго ёсць справа, якая прыйшла з Казахстана. Ён быў арыштаваны і потым апынуўся ў лагеры ў Казахстане і ўрэшце рэшт расстраляны. Хто яшчэ ўваходзіў у сярод арганізатараў? Грач. Заўважылі, што ў асноўным у іх птушыныя такія мянушкі. Да? Дзергач, там Грач. Былі яшчэ хлопцы з ліку семінарыстаў, з мінскіх семінарыстаў. Іх прозвішчы былі Снегір, галоўны памочнік і знаўца беларускай мовы, які ўсе ім там дакументы па-беларуску пісаў. Таксама сын святара Ян Капешка. У яго была мянушка Густалес. Вось гэтыя, скажем так, лесныя такія мянушкі, рыб'і там, птушыныя, яны ўвесь час выкарыстоўвалі. Ну, скажем, калі па некаторых кіраўніках, палявых камандзіраў ёсць толькі ўзгадкі, часцей за ўсё толькі прозвішча. Ну, напрыклад, сустракаеш, там такі-то павет, воласць, і там аперировала банда такого-то Сенькевича, напрыклад, ці Дашынскага ці каго яшчэ. Больш звестак няма пра іх. Ну, пакуль што не знаходзіцца. То, напрыклад, з Грачом можна ўжо раман напісаць. Таму што аднойчы, калі я працавала в архіве камітэта, мне далі справу за 1924 год, калі Владимир Ксеневич быццам добраахвотна перайшоў на савецкі бок. Ну і моя такая думка, не буду залазіць в это самое, што ён просто ахвяра этой аперацыі «Трест». Калі ствараліся эти, скажем, псевдо апозіцыйныя арганізацыі, і, скажем, гэтую сетку траплялі вось і гэтыя хлопцы захаду. Ўсё было падрыхтавана, разумееце? Сам Астроўскі, там кіраўнік беларускай гімназіі, даваў слова, што тебе тут сустрэць, сустрэнуць, і ўсе Волод Ігнатоўскі там і іншыя там чыноўныя асобы, савецкія кіраўнікі. На самой справе ён просто трапіў у такую сетку, і каб захаваць сваё жыццё, калі я пісала першы варыянт, то зразумела, што ён быў асуджаны на расстрел, але ён прасіў амністыі, і Апанскі, які ў свой час быў намеснікам старшыні ГПУ Беларусі, ён быў прыхільнікам таго, каб перавербоўваць гэтыя кадры, а не знішчаць адразу. Таму Ксеневич быў, скажем, даў згоду на супрацоўніцтва, і больш таго, ён прыйшоў на польскі бок, адкуль з'явілася адразу інфармацыя, што вось прыйшоў на польскі бок, былы, але прыйшоў, і хай ідзе назад. Сям'я. Мяне знайшлі яго унукі, внукі Ксеневича. Ужо іх прозвішча Каюковы. Потым напісала прапраўнучка Грача з Паўночнай Караліны, з Амерыкі. И она написала мне лист, сказала, что вот там не так, вот не так правильно написали про нашу эту, про прабабку эту. Потому что Ксеневич вельмі рано женился. А женился ён на дзяўчыне, якая служыла у доме офицера Рубшинского. Это гарнизон у Слоніме. Дарэчы, ён сам са Слоніма родам, з Альберціна, калі это самое там. Ён вучыўся, дарэчы, разам з гэтым прапаведнікам Дзекуць Малеем. Ён сам быў, змяніў веравызнанне з каталіцкага на евангельскае. Лёс таксама вельмі складаны. Скажу толькі адразу, што ў 30-е гады ён уже бег з этой Беларусі, ён апынуўся на Далёкім Усходзе. Ці то было это заданне органаў, ці это он па сваёй волі туды. Але, скажем, вот частка жыцця прайшла яго на залатых прыісках, Бадай-бо. Дзе засталася яго сям'я, там ён быў арыштаваны ў 1938 годзе і быў забіты, расстраляны, безумоўна. Што тычыцца сям'і, так яны даслалі, вот, калі я так завершыла яго біяграфію на ўзнёслай ноце, што вот невядома, як загінуў, так, то сям'я прыслала мне другую крымінальную справу за 1938 год, дзе бачна, што яго справы супрацоўнічаць з органамі не далі ніякіх, скажем так, добрых вынікаў, і ён не пазбег расстрелу. Але чым, скажем так, паважаны гэты чалавек? Ён з каталіцкай сям'і польскай культуры. Але ж ён ненавідзеў ўсё польскае, як это пісалі пра яго ж гэтыя паплечнікі. Аднойчы, як ён выступаў на судзе, сказаў: «Мне трапіўся ў рукі беларускі календар. І я зразумеў, што я люблю гэты народ, што я сам беларус, што я, скажем, маю такую задачу абараніць гэтых людзей». Конечно, там натоўп, які сабраўся ў зале суда, это быў 1925 год, яны, это было як бы, скажем, відовище такое, як цырк такі, і збіраліся паглядзець. Ніхто яму не паверыў, таму што ён размаўляў з польскім акцэнтам, ён яшчэ і картавіў, таму, конечно, скажем, яго прамовы толькі што не смяяліся. Адзін з гэтых, ну, вам знаёмы мусіць гэты фотаздымак, ён часцяком, это Мікалай Крывашэін, ён з мінскіх людзей, з мінскіх мешчан. Брат яго быў расстраляны ў 1921 годзе. Трэба сказаць, што вось это фотаздымак пазналі не с это самое чалавек з энцыклапедіі. Ядвіга Класік Ільша. літаратуры, Ядвіга Ільша, права. Вось. Але ж в энцыклапедіях не прачытаеце таго, што ён быў адным з сябраў это дуба, штаба, галоўнага штаба «Зялёнага дуба», што ён складаў гэтыя дакументы, ён прыклаў руку да гэтых, скажем так, адозвы і іншых інфармацыйных матэрыялаў. Ён дапамагаў Дзергачу, калі выдавалася газета падчас Слуцкага паўстання. І ён да сваёй смерці ў лютым 1922 года ўвесь час падтрымліваў стасункі з «Зялёным дубам». Вось. Тут яшчэ знеслі Георгія Крывашеіна і Уладзіміра Тараўскага. Георгій Крывашэін у форме гімназіста. Гімназіі Фальковіча ён вучыўся. Ён таксама спрычыніўся да этой. У 1921 годзе, калі адбыўся выбух этой партызанкі, калі на Случчыне, там, скажем, аддзеламі кіраваў Цімох Федашчыня, на Барысаўшчыне знакаміты Ягор Моніч, на Магілёўшчыне па сутнасці ўладу меў Мефодзій Караткевіч і яго браты. На Мазыршчыне это была, скажем, тэрыторыя уладарання «Зялёнага дуба», Дзергача, тых, скажем так, аперацый. Вось, у гэты час чекісты уже зразумелі, што улада савецкая у Беларусі пад вялікай пагрозай. І таму ў Мінск з'явіліся выбітныя чекісты з Масквы, якія тут арганізавалі такую справу, «Крот» яна называлася. Яна была скіравана супраць беларускіх эсэраў, супраць Народнага саюза радзімы, вызвалення радзімы і свабоды Барыса Савенкава, то есть супраць падполля мінскага гарадскога. Трэба сказаць, што людзей узялі, што называется, ну вот, на понт. Прыехаў з Масквы чекіст Банга, Віктар Банга, ну, расстраляны ў 38 годзе, што цешыць. Ён тут прадстаўляўся як прадстаўнік замежнага цэнтра савенкаўскага, Барыса Савенка, этого Народнага саюза. Ён увайшоў в кантакт з вывядоўцай «Зялёнага дуба» Ганнай Доўгіх. Яны так яму паверылі, што ён сапраўды вот іх чалавек, а ён ім яшчэ некія там загады пустыя даваў, некія дакументы, патрабаваў за это грошы, золата, какаін і так далей, тое, што насілі кантрабандісты. Карацей кажучы, ужо, скажем так, пачатку верасня адбыліся масавыя арышты этого мінскага падполля. Па сутнасці это былі прадстаўнікі беларускай культуры. Это быў Фальскі, Тэраўскі Уладзімір, кіраўнік хора, Фальскі, адзін з арганізатараў беларускага тэатра, першы міністр замежных спраў ССРБ, Сацыялістычнай Рэспублікі Беларусь, якая была абвешчана 1 студзеня 1919 года і гэтак далей. Карацей кажучы, калі эта партизанка на вёсках яшчэ віравала, то ў Мінску уже, скажем так, вот это ядро было знішчана. Тут толькі, скажем, такія Іван Пешка, Янка, это Густалес, ён дажыў до 1939 года, і калі Чырвоная армія ўвайшла ў Вільнюс, то яны ўжо па спісу бралі гэтых беларускіх нацыяналістаў. У той час былі арыштаваны ўжо апошнія слуцкія паўстанцы і таксама зеленадубцы. У ліку Іван Мітрафанавіч Пешка. Дарэчы, з яго расповеду па сутнасці складаецца ўжо пазнейшая гісторыя «Зялёнага дуба». Ці ўдалося «Зялёнаму дубу» каардынаваць? Я думаю, так. Яны мелі сваю зону адказнасці, і Дзяргач як бы меў паўнамоцтва ад Станіслава Булак-Булаховіча на арганізацыю, каардынацыю партызанкі. Яшчэ адзін такі, скажем, яскравы след у нашай гісторыі ў вызвольным руху Беларусі. Я думаю, што я скончу, таму што ўжо я такое Пакінем Ну, час на за много. пытанні, Ну. магчымую Давайте дыскусію. так. Я-то думала, што вы праве задаць пытанне, пакуль буду там распавядаць, то есть можаце, скажам так, пытанне збоку, пытанне там пра нейкіх асобаў ці што. Калі ласка. У мяне ёсць два пытанні. Першае пытанне, вы раскажаце пра Мазыршчыну, вы мне расказалі, што там таксама вельмі цікавыя падзеі адбываліся. І другое пытанне, вось які быў лёс тых інтэрнаваных у Польшчы? Ці праслежваецца іх лёс дзесьці тут у польскіх архівах? У польскіх архівах я не знаходзіла матэрыял, тым больш, што мне, грамадзянкі Беларусі, забаронена так, азнаямленне з дакументамі вайсковага архіва. А, Якраз я патрапіла пад гэту забарону, калі прыехала ў 22 годзе. Ну, шкада, але ж тым не менш мае калегі далі столькі матэрыялу, што я да этого яшчэ не прааналізавала. Добра. Ну, маё ўражанне такое. Паціху яны як бы расцярушыліся. Польшча была зацікаўлена ў тым, каб выціскаць іх на савецкі бок. І людзі вяртались па сутнасці на радзіму. Першыя гады як бы іх не заўважалі, таму што гэтае вяртанне было масавым. Не хапала ні турмаў, ні тых карных органаў, каб з імі расправляцца. Але вот паціху, як ужо з цягам гэтай гісторыі, вот это, як цягнуўся гэты ланцуг, гэтыя арышты ўжо пачаліся ў 24-25 годзе. Я памятаю, як в інстытут прыйшла там дачка аднаго з паўстанцаў, Александра Маркевича. Яна: «Ой, ну вам дадуць эту справу». А справа называлась «Балаховцы». Якраз пра курсантаў этой Хлодзенскай варшаўскай школы. За імі прыйшлі ўжо ў 1929 годзе. Уявіце сабе, яны ўжо зрабілі кар'еру, яны скончылі там вышэйшыя навучальныя установы, яны больш-менш уладкаваліся, некаторыя там расцярушыліся па Саюзу. Але адзін лез, лез, рабіў кар'еру. На адным з сходаў яго выбіралі ўжо як старосту там. І калі абмяркоўвалася яго кандыдатура, з зала выкрыкнулі: «Балаховец!» А паколькі тут прысутнічалі органы, адразу за яго і ўзяліся. І потым раскруцілі весь гэты ланцуг. Вось 14 чалавек было арыштавана, яны былі асуджаны на 3 гады на высылкі на салавецкія лагеры. Але ніхто з іх не вярнуўся. Вось. Так што, што тычыцца, хтосьці з інтэрнаваных пераехаў у Вільню. Яны яшчэ працавалі пры гэтых, скажем, палітычных гэтых офісах беларусаў, пакуль была магчымасць. Што наконт Мазыршчыны можна сказаць? Там не так доўга быў паўстанне. Мазыршчына, зона адказнасці — это, конечно, Дзергача. Менавіта яго аддзелы там хадзілі і Івана Терентьева. Іван Терентьев был сам з Ельска родам. Вот звычайна атаман прыходзіў на тыя мясціны, адкуль было родам. Таму што яму патрэбна была дапамога, падтрымка ўсяго, скажем так, мясцовага насельніцтва. Там, дзе ты працавалі, ведаеце, гарызантальныя, вертыкальныя сувязі паміж, скажем так, сваякамі. Ну, Гомельшчына, ведаеце, так, это месца, ці тэрыторыя так званай Галакоўшчыны. Сам Галак быў уже забіты ў 21 годзе агентам ЧК, Чарнігаўскай ЧК, які прыйшоў там у лагер, прыкінуўся сваім, і калі аддзел пайшоў на аперацыю, то ён зарубіў Галака топором. Малады хлопец з Чарнігаўшчыны, Іван Васильчиков, сапраўдна яго. Яго, скажем так, аддзел быў адзін з самых такіх шматлікіх, 800 сабель. Падчас акцыі збіралася больш тысяч. Чым ён знакаміты? Сваім ярым антисемітизмом. Яго нават улёткі былі такія, разумееце. Яго аддзел быў, скажем так, далёка ішла слава пагромшчыкаў. І так далее. Я прысутнічала на круглым стале ў Чарнігаве разам з, уже, з нябожчыцай светлай памяці Валентинай Лебедевай. Там прысутнічаў еврейскі бок, ну і мы уже распавядалі пра паўстанства. Ведаеце, тут такая, скажем, драбяза, што карныя органы в асноўным мелі габрэйскі твар. Таксама, Ну, як це на і ўлада. Мазыршчыне, тому што мне ж І на Мазыршчыне таксама. Там Ну, якраз это быў можно супраціў зразумець, такі. что это рыса оседлости, городы в основном габрэйскія, больш-менш грамотные. І калі, скажем так, беларускае, там, польскае, рускае насельніцтва, яно байкатавала першыя савецкія мерапрыемствы і органы, калі яны арганізоўваліся, то габрэі пагадзіліся. І таму, канешне, як бы в палітыцы яны лічыліся агентамі савецкай улады. Хаця на самой справе людзі гэтыя, якія жылі ў мястэчках, яны абсалютна былі невіновныя, ні пры чым. І, можа, не ведалі, хто такі Троцкі там і дзе ён знаходзіцца, і гэтак далей. Таму, канешне, увогуле, скажем так, партизанка, за выключэннем Слуцкай, яна вот мае такую агрэсіўную бок. Это як нацыяналізм, разумееце, ён пачынаецца з пазітыўнага. Ты аддаеш жыццё за, там, за сваё перакананне, там, за сваю бацькаўшчыну, там, сваю нацыю, народ і гэтак, і канчаецца праявамі каласальнай агрэсіі да, што называется, другіх інакавых людзей. Вось якія, на твою думку, з'яўляюцца ледзь не галоўным ворагам. На Мазыршчыне арганізоўваліся склады зброі, праводзілася навучанне, прыязджалі інструктары з Польшчы. Карацей кажучы, рыхтавалась даволі так, скажем, это самое, моцны рух. Але асноўны паход, канешне, быў з Польшчы праз Ігуменшчыну. Но это уже асобная гісторыя, уже мне не хапае сіл. Хаця я люблю гэту гісторыю, працяг той гісторыі, што у кастрычніку 20-го ігуменцы выйшлі пад сцягамі і з лозунгамі вітання Беларускай рады і Беларускай рэспублікі. Вось. Там, конечно, асобная гісторыя, асобная, асобнае заданне. Калі ласка, яшчэ пытанне. Вось вы ўзгадалі Мінск трошкі, мне цікава, што было ў іншых буйных гарадах. Таму што чую Мазыршчына, там, Слуцкая і так далей. Ну, як вы зразумелі, то сялянская вайна, дарэчы, скажем, існуюць яшчэ такія вызначэнні, як малая вайна, сялянская вайна. У мінулым стагоддзі была прыдумана такая дэфініцыя, як мяцежы вайна. Таксама, а зараз і гібридная вайна і так далей. Яна в асноўным закранула вёску. Гарады вельмі мала. Я ведаю такую даволі падрабязную гісторыю паўстання ў Горках, калі, скажем так, горацкія лепшыя гаспадары бралі ўладу ў свае рукі і застрэлілі гэтага самого Пагодзіна. Я нават і не ведала, што станцыя называецца Пагодзіна. Вось. А так в асноўным падзеі разгортвались па вёсках. Міншчына, напрыклад. Это Самахвалавіцкая была воласць, Койданаўская воласць, Радашковіцкая, Заслаўская і гэтак далей. Вось. Па мере таго, як савецкая ўлада умацоўвалась, гэтыя, скажем, рухі яны адсоўвались далей, правінцыю, рэгіёны, у лясы. Ну і горад меў іншы нацыянальны склад, Конечно, трэба нагадаць. конечно. Там беларусы складалі меншасць, таму нейкія нацыянальныя лозунгі, мне здаецца, Да, и были дагараджаны. далеко. В основном до 60% же городы Беларуси были габрэйскія. А, дарэчы, в этом горацкім паўстанні удзельнічалі габрэі. Яны таксама забівалі чырвоных. Як там пішуць, мясцовы аптэкар, там не помню, як яго завуць, там некая та самая дубінай, ён забіваў чырвонаармейца на вуліцы. Ці не адзіны прыклад. Ці будуць яшчэ пытанні? Не, ўжо Калі няма. ласка. Вы казалі, што моладзь адгукнулася на прызывы, а людзі старэйшага ўзросту, больш сярэдняга, яны не склалі такі слой паўстанцаў? Ну, у мяне не было такого аналізу, скажем, падрабязнага. Я просто скажу, што тая эпоха пасля Першай сусветнай вайны, рэвалюцыі была эпохай маладых. Людзей, старэйшых за 50 год, было толькі 13%. Магчыма, это выбіла, скажем так, вайна, магчыма, другія чыннікі. І вось чаму гэты час адрозніваецца такой непримиримостью, антагонизмом и проявами, скажем, крайних форм агрессии, именно это, что это была моладзь. Больше того, по этим по атаманам, полевым командирам скажу, что только один сустракаецца, які старэйшы за 40 гадоў. Это Леў Евженко, донецкі казак, які чамусьці так пранікся беларускай ідзеяй і служыў у беларускам аддзеле. І яго лічылі старым. Больш таго, калі прыехаў маскоўскі той следчы Мартынаў пасля абрабавання цягніка у кастрычніку 23 года, 1923 года, міжнароднага цягніка Мінск-Москва, вось, і разбіраўся з людзьмі, на станцыі Крупкі паставілі, там, дзе адбыўся тэракт, паставілі вагон, прыехалі масквічы, карацей кажучы, і адзін хлопцы дапытваюцца: «Ну, хто там быў, ну, як ён выглядаў?» Ён так: «Ну, быў там адзін, год 35, старик такі», такой там опыткі і гэтак далей. Ён апісваў партрэт атамана Ягора. Конечно, яму было за 30, з пункту гледжання там, так, подлетка, ён быў абсолютно старым. Так что Пачатак 20 стагоддзя, больш за я 40 гадоў скажу, ужо дзед. что старейшее поколение, и оно падтрымлівала моладзь. Это можно глядеть по список репрессованных. Ведаеце, што ніколі б не перакулілі гэтую партызанку, калі б не пачаў працаваць інстытут закладніцтва. Хлопцы ў лесе, сям'я дома на гаспадарцы. Прыходзілі, бралі, змяшчалі канцэнтрацыйныя лагеры, якія арганізавалі па ўсіх валасных гарадах у 1921 годзе. Іх там збіралі і потым вывозілі на расійскую поўнач і в Архангельск. Так что Архангельск и Астрахань — это были вот першыя гарады, куды вывозілі гэта. І зразумейце правильно, что забойство, а то і спаленне тых гаспадарак, знішчэнне гаспадарак і сям'і, калі глядзець турэмныя спісы за 21-22 год, это цалкам дзяўчаты, гэтыя вясковыя, з сямей. Хлопцы партызаны ў лесе, а за імі дамоў прыходзілі. Конечно, это, скажем так, выкарыстанне закладніцтва вельмі паўплывала і на саму хаду развіцця этой партызанскай барацьбы. Хлопцы выходзілі з лесу, здавались. Здавались, калі арыштоўвалі жонак. Вось, такіх выпадкаў даволі шмат. Калі, скажем, расстрэльвалі бацькоў. Так что, ну, адказваю на ваше пытанне, я хочу сказать, что семьи падтрымлівалі. Без этого немагчыма было. Можна Дзякую, калі ласка. запытацца, трошачку хоць пра ну, Магілёўскай вобласці, на Магілёўшчыне. О, там колоссально. Просто ніколі да вас не чула, што ў нас там штось было. Ну, па-першае, мы ж трохі распавядалі пра Слуцкае Конечно. паўстанне. А хваля паўстання, яна захапіла Беларусь уже в 1918 годзе. Пра што так романтычна пісаў Юрка Віцьбіч. Паўстанне на Віцьбіч, на Віцебшчыне, там, суседніх землях, Смаленшчыне, Пскоўшчыне і так далей. З гэтага паўстання Паречскага, потым Вяліжскага, вырасла такая з'ява, як Жыгалаўшчына, партызаншчына таксама на Віцебшчыне. Там увогуле разабрацца цяжка. Я трымала ў руках і глядзела справу 1923 года па віцебскіх партызанах. Яна называлась «Партизаны мсціўцы». Там только 94 человека были, скажем, проходили по этой справе. Вось, и организаторы. Никто не глядел витебских архивов, Витебского концлагеря советского и турмы. Там вот выразна гэтай біяграфіі адлюстроўваюцца паўстанцаў. Што тычыцца Магілёўшчыны, таксама. Праславилась Магілёўшчына 1919 год. Магутнае паўстанне. Это было паўстанне, якія праходзілі па ўсёй Расіі і ў Беларусі таксама супраць мабілізацыі ў Чырвоную армію. Беларусы не хацелі служыць ні ў белых, ні ў красных. Вось яны знайшлі сваё месца. Хто ў паўстанцкіх аддзелах, хто ў так званых зялёных арміях і гэтак далей. Гэтае паўстанне гарадзішчынскае, так званае, мела сваіх герояў, это братоў Піменавых, братоў Карп Антипавіч і Даніла Іванова. Вот з Даніілам Івановым мне таксама пашчасціла, таму што мяне знайшоў унук атамана. Сел і сказаў: «А я внучек Даниила Иванова, вы там згадалі его ў кнізе». І ён мне прынёс крымінальную справу на свайго деда. Ну и, конечно, что такое криминальная справа? Это допыты, это расповед про биографию, там, где что был, в якіх акцыях удзельнічаў и так далее. Потым мы з одной съемочной группой проехали на з'ездили на яго родную вёску Лихачева. Зараз уже занедбаная, одного живого знайшлі. И правда, на могилках похования этой семьи. И вот женщина показала на месте, где была сядзіба Иванова. Скажу вам больше, гэты внучек зараз мільгаціць на телеэкране. Гены. А? Гены. У якасці Гена. каго? Его зовут Геннадий. Вось, і Не, я а з яго якога бачу, боку калі мільгаціць? Ну, З нашага. на фоне офіса З нашага. вядомай нашай А, палітычнай дзеячкі. Я гэта была просто здзіўлена, што ён так. Так вот, ён і распавёў якраз, даў мне эту справу, і я зразумела, дзе аперироваў, які, скажем так, ареал был аперирования яго цела. Ён один раз, ну, напрыклад, такая мянушка аддзела ўсяго, «Чырвоны столб», «Красный столб». Я зламала голову, откуда это. Оказывается, это отдел старообрядца на Могилевщине. А інструктором у іх быў якраз гэты Даніла Іванов, які падвучыўся тут. Ён быў вельмі блізкі да кола польскай выведкі, да капітана Майера, чамусьці ён яго асабліва выдзеліў з усіх. І вось ён інструктарам прыязджаў. Я скажу, што Іванов дзейнічаў яшчэ ў сярэдзіне 20-х гадоў. І нават база паўстанцаў іх, вот менавіта магілёўскіх, была на станцыі Лесное. Это каля Баранович, так? Лесная. Мгм. Лесная, да? Лесная. Вот якраз гэтыя мясцовыя людзі, Пруднікавы, браты Пруднікавы, Даніил Іванов і яшчэ некалькі чалавек, яны захоўвалі гэта ядро. Я думаю, што польскай выведцы было цікава вот захоўваць гэтыя ядра, як бы невялікія аддзелы, на той выпадак, калі пачнецца польска-савецкая вайна зноў. Вось. В 39 годзе ён чамусьці не збег, яго затрымалі. Ён служыў якраз гэтым леснічым у маёнтку, як ён называется, графа Воронцова. Таксама это, здаецца, Ганцевич, невядома хто. І яго прыхапілі чырвоныя, яго адвезлі адразу ў Магілёў. Ён знаходзіўся у, скажем так, у ГПУ Магілёва. Доўга яго дапытвалі там і потым перавезлі на Лубянку. Далейшы лёс невядомы. Ну, уже унучек там строил разные, скажем так, версии, типа, что, может, Ян был зноў перед, самое, Перевербованы? Ага. Таму што, ведаеце, Іванов выступіў з такой прапановай яшчэ перад пачаткам 39 года, перед польскай выведкай, што яны могуць арганізоўваць зноў партызанскія аддзелы для супраціву немцам. І гэта яго унучак Геннадзь будзе казаць, а ці не скарысталіся ўжо ж, скажем так, савецкі бок яго прапановай. Хаця сам ён служыў у ГРУ, таму яму далі зразумець, што з Лубянкі яго дзед уже не выйшаў. Хутчэй за ўсё, што ён і яго гэты паплечнік Пруднікаў былі там просто забітыя. На пачатку вайны. Добра. Ці яшчэ нехта хацеў бы задаць пытанне? Ужо, можа, будзем паволі. А можна апошні? Так. Паволі ўжо, Так, калі ласка, калі ласка. рухацца до хаты. А ці быў эканамічны чыннік паўстання, нейкія Эканамічная Причина? Так. Конечно. Сумна вядомая это харчразверстка. Па сутнасці, на справе это было рабаванне сялян. Выгребалі ўсё. Прытым тым рабаваннем займаліся это і нарыхтоўчыя органы, якія нарыхтоўвалі там збожжа для там, гарадоў. І саманарыхтоўкамі займаліся арміі. Але трэба сказаць, што ў Беларусі военное становище было по 24 год. Тут служыў Тухачевскі, ён, дарэчы, спрычыніўся да паразы Булак-Балаховічага палескага пахода. Потым ён набіў руку на ліквідацыі Тамбоўскага паўстання, Кранштадтскага і вярнуўся зноў у Беларусь. Чаму он вярнуўся? Таму што была пагроза узнікнення новага польска-савецкага канфлікту. Про это гаварылі ўсе. Вось, і таму ён, як бы, скажем так, превентивная мера, вяртаецца ў пресловутый камандзір. Так, вось яго армія, гэты Заходні фронт, якім ён кіраваў, займаліся саманарыхтоўкай, а па сутнасці рабаўніцтвам усяго насельніцтва. Яны былі самі голыя, разутыя, галодныя. Таму що лічыце, што была эпідэмія тифа у Беларусі. Голад то там, то сям існаваў, асабліва на Віцебшчыне. Ось, і, конечно, сітуацыя была вельмі непростая. Эканамічны чыннік – это першы, што, скажем, садзейнічаў гэтаму уздыму. Дзякую. Ну, яшчэ, калі нехта мае жаданне задаць пытанне апошняе, то калі ласка. Асабіста хочу падайти. Асабіста, добра. То не будзем тады, спадарыня Ганна, цягнуць вас за язык. Добра. Слухайте, ўсё мы паўставалі, паўставалі. Чаго мы церпім паразу ўжо 100 гадоў? Это вы да мяне пытанне? Да. Ну, Слухайте, да, памятаеце, былі такія сустрэчы у дварах Міншчыны. Якраз у гадзіну эту Слуцкага паўстання я выступала недзе на Каменнай Горцы. До этого часу не забуду. Народу было шмат. І сабакі, і каты, і все. І вось памятаю, што ну так все, маршы, бравурная, я там стараюсь выступаць, як можна, скажем, больш-менш данесці інфармацыю, каб людзі зразумелі. І пытанне такое: а як вы думаеце, мы победим ці не? Я хотела сказать, что, прабачце, Ленина читайте. Уладу в таких краінах, як наша, не бяруць з белымі стужкамі і ў белых шкарпэтках. Ленина читать. Все пачынаецца з чаго? Бяруць тюрьму, выпускают этих политиков, этих самых галоўных завадатараў. І все астатняе — телефон, телеграф и гэтак далей. Вось і все. Мне было дзіўна, ведаеце, што назіраць. Здоровые мужики, спортсмены идут, а все решения были ускладены на три девицы. Ну что, не так? Ну так. Да. И что, чакалі чуда, ці што? Ну, як я зразумеў, да, што ў той час, што і зараз, ось не было ў іх такой шчыльнай там каардынацыі, да, паміж вось Правильно, гэтым усё. абсолютно. Гэта ўсё было Знаете, так я вось сама- разнесена ў часе і ў прасторы. Не, якраз канцэнтравана ў часе. Я думаю, што пры іншых абставінах, пры добрай арганізацыі, пры дапамозе той, якой карыстались расійскія сілы, да, в основном финансовые потоки шли на Белую армию, ці на организацию Бориса Савенкова, на это российские организации. А наши там хлопцы, ведаеце, были таким гарматным Селяне ж. мясом. Ну, так не только селяне, не слухались и в высоких коридорах и наших политиков. И это была великая памылка, дарэчы, Европы, якая так пагардліва аднеслася до гэтых рухаў нацыянальных ускраін былой царской Не расійскіх, империи. Да, Российской империи. Ведаеце, она по сутнасці дозволила отродиться этой империи уже, скажем, в формате большевицким, советским.